Незвычайную калекцыю з 3,5 тысяч антыкварных елачных упрыгожванняў сабрала жыхарка Віцебска. Частка з іх увайшла ў экспазіцыю, якая зараз прадстаўлена ў музеі гісторыі прыватнага калекцыянавання. Героі мультфільмаў, казачныя персанажы, розныя серыі навагодніх упрыгожванняў. Усяго 5 соцень крохкіх экспанатаў 30-х-60-х гадоў мінулага стагоддзя. Наш корэспандэнт Ольга Шмаргун пабывала ў навагодняй рэтра-казцы. Белые медведи, летчик полярный, член экспедиции в шлемофоне, якуты. Все это касалось освоения севера. Колькі навагодніх ёлак можна ўпрыгожыць цацкамі з гэтай калекцыі, цяжка нават уявіць. У зборы Наталлі Кавалёвай каля 3,5 тысяч экспанатаў. У кожным, акрамя святочнага навагодняга настрою, адлюстроўваюцца значныя падзеі мінулага стагоддзя. Елка была очень динамичной и очень отзывчивой на реалии времени. Как только что-то происходило в стране, оно моментально отражалось в елочном производстве. Героі вядомых мультфільмаў, казачныя персанажы, упрыгожанні з папулярных серый, асваенне поўначы, дружба народаў, цырк. Ёлачныя цацкі створаныя з розных матэрыялаў, адны з самых рэдкіх ваенных часоў, зробленыя з ампул, лямпаў і медыцынскіх колбаў. Сваю калекцыю Наталля збірала без малога 10 гадоў. Многія рэтра-экспанаты давялося рэстаўраваць, каб падарыць ім другое жыццё. Цацкі прыехалі ў Віцебск з розных гарадоў. Вось гэты Дзед Мароз з Кішынёва, самы эксклюзіўны сярод сваіх калег. Сделан он из папье-маше, и был он в очень таком неприглядном состоянии. Пришлось мне ему недостающую часть носа нарастить. За 8 лет моей коллекционерской работы, увлечения, я видела всего дважды таких дедов. Прыгожае хобі вымушае Наталлю не адставаць ад модных навагодніх тэндэнцый. Сёлета на яе ёлцы ў большасці цацкі залацістага колеру у гонар сімвала новага 2018 жоўтага сабакі. Ольга Шмаргун, Марына Романовская, Александр Петровецкі. Навіны, Віцебск.